Похваленный Иисус Христос. У цішыні збіраемся ў Вялікую Пятніцу дзеля таго, каб успомніць муку і смерць Пана нашага Езуса Христа. Літургія запрашае да развагі над біблійным апісаннем мукі панскай, а потым да адарацыі і да ўшанавання Святога Крыжа. Аднак літургія ў асноўным падкрэслівае хвалу адкуплення праз крыж, чым прыніжэнне праз муку. Успамінаючы смерць Хрыста, памятаем, што яна не была для яго паражэннем і пройгрышам, не была таксама і неспадзяванай, бо не раз прадказваў яе сваім вучням. Смерць Хрыста стала перамогай і была асвечана ззяннем у васкрасення. Набажэнства Вялікай Пятніцы распачынаецца літургіяй слова, у якой галоўнае месца займае апісанне мукі панскай паводле святога Яна. Пасля гаміліі наступіць спеў урачыстай паўсюднай малітвы, у якой стараемся нікога не забыць, бо ўсіх абмыла кроў Хрыста, пралітая на крыжы. Кульмінацыйным пунктам усёй літургіі з'яўляецца адарацыя. Адарацыя крыжа і супольная святая камунія. Паводле звычаю, на заканчэнне эўхарыстычнае цела Хрыста, якое назаўсёды застанецца гарантыяй нашага ўваскрашэння, а таксама вызвалення з няволі граху і смерці, будзе перанесена да адарацыі да панскага гробу. Божа, Ты праз муку Хрыста Твайго Сына нашага Пана знішчыў смерць, спадчыну першароднага граху, што перайшла на ўсе наступныя пакаленні. Дай, каб стаўшыся падобнымі да Хрыста і асвячаныя Тваёй ласкаю, мы неслі ў сабе Яго нябесны вобраз, як па неабходнасці мы жылі ў вобразе зямнога чалавека, праз Хрыста Пана нашага.
Читание книги пророка Исаии. «Вось пошчасти слузе моему, и он узвысится, узнесется и будет узвеличены. Як многие здивилися, настолько знявечны был, як ні у кого. Выгляд ягоны, а постаць яго не нагадвала чалавечай. Так здзівіць он многія народы, каралі перад ім закрыюць свае вусны. Бо ўбачаць яны тое, пра што ім не было сказана, і спазнаю тое, чаго ніколі не чулі. Хто ж паверыць таму, што мы чулі, і каму адкрылася плячо Пана? Ён вырас, як парастак перад намі, і як корань сухой зямлі. Не меў ён ні хараства, ні прыгажосці, каб мы паглядзелі на яго. І не меў выгляду, каб прыбавіць нас. Зневажаны, адрынуты людзьмі. Муж цярпення, які спазнаў слабасці, ад якога адварачваюць твар. Пагарджаны, таму мы лічылі яго за нішто. Але ён узяў на сябе цярпенні нашыя і панёс нашыя хваробы. А мы думалі, што ён пакараны, пабіты і прыніжаны Богам. Ён зранены быў за беззаконні нашыя, раздаўлены за нашыя правіны. Пакаранне міру наша на ім, і ў ранах яго мы атрымалі здароўе. Усе мы блукалі, як авечкі, кожны сышоў на сваю дарогу, а Пан усклаў на яго усе нашыя правіны. Цяжка прыгнечаны, ён скарыўся і не адкрыў вуснаў сваіх. Маўчаў, як ягнё, якое вядуць на зарэз, як авечка перад тымі, хто стрыжэ яе. Не адкрыў вуснаў сваіх. Пасля уціску і суда яго схапілі. І хто раскажа пра ягоны род? Бо ён вырваны з зямлі жывых. За беззаконне народу майго быў замучаны да смерці. І магілу яму вызначылі разам з бязбожнымі, і пахаванне з багатым. Бо не чыніў насілля і не было падману ў вуснах ягоных. Пан пажадаў раздавіць яго цярпеннем. Калі ж прынясе жыццё сваё ў ахвяру за грахі, убачыць вечнае патомства і волю Пана здзейсніць ягоная рука. За цярпенне сваёй душы ён убачыць святло і ім насыціцца. Мой справядлівы слуга апраўдае многіх і сам панясе іхнія правіны. Таму дам яму удзел сярод вялікіх, і з моцным ён будзе дзяліць здабычу за тое, што аддаў сябе на смерць і быў залічаны да злачынцаў. Ён сам панёс грахі многіх і стаў заступнікам злачынцаў. Гэта Слово Божае. Ojcze, u Twojej ruki oddaję ja duch mój. Ojcze, u Twojej ruki oddaję ja duch mój. У Ciebie, Panie, szukаю przystaniszcza, niechaj nie budu osoromlony na wieki.
справедливости Твоей исполнение. У руки Твои отдаю дух мой. Ты меня откупил, Пане Боже верный. Ойче, у Твоей руки отдаю я дух мой. Для всех ворогов моих я стал посмешищем, навод для соседей моих жахом для знайомых моих. Кто бачить меня на вулиці, утякає від мене, забита я в серцях, як померли. Я подобний до розбитого начиня. Ойче, у Твоей руки отдаю я дух мой. Сподіваюсь на Тебе, Пане, я кажу, Ты мой Бог. У Твоих руках дни мои, вызволи меня з рук ворога моих и гонителя. Ойче, у Твоей руки отдаю я дух мой. Нехай світить обличчя Твоє над слугою Твоїм, збав мене у своей ласкавости. Будьте мужними, нехай буде моцним серце ваше. Усіх, хто сподяється на Пана. Ойче, у Твоей руки отдаю я дух мой. Читання послання до Габреїв. Брати, маючи першосвятара великого, який пройшов небеси, Єзуса, Сина Божого, будем твердо триматися визнання нашого. Бо ми маємо не такого першосвятара, який не мог би спочувати слабостям нашим, але такого, який поводле подобенства заведав усі випробування, окромя греху. Тому наблизимся з довіром до трону ласки, каб отримать милосердність і знайти ласку для своєчасової допомоги. Христос у дні тіла свого з моцним голосом і со слезьми узнес молитвы и просьбы до того, хто мог уратовать його от смерти, и был выслуханый за свою покорливость. Хоть был сыном, навучился послухмяности, дякуючи тому, что вытерпел. И, будучи досконалым, стався для всіх, хто йому послухмяний, причиною вічного збавлення. Это Слово Божье. Слава Тобі, Володар веков. Слава Тобі, Володар веков. Христос принизив себе, будучи послухмяним аж до
Лука, Пана нашага Езуса Христа паводле Яна. Сказаўшы гэта, Езус выйшаў з вучнямі сваімі за зімні ручай Кедрон. Там быў сад, у які ўвайшоў ён і вучні ягоныя. Гэтае месца ведаў і Юда, здраднік ягоны, бо Езус там часта збіраўся з вучнямі сваімі. Таму Юда ўзяў кагорту і слуг ад першасвятароў і фарысеяў і прыйшоў туды з паходнямі, ліхтарамі і зброяй. Езус жа, ведаючы ўсё, што павінна з ім стацца, выйшаў і сказаў ім. Каго шукаеце? Яму сказалі. Езуса з Назарета. Кажа ім. Гэта я. Стаяў жа з імі таксама Юда, які выдаў яго. І калі ён сказаў ім гэта я, яны адступілі назад і ўпалі на зямлю. Тады ён зноў спытаўся ў іх. Каго шукаеце? Яны сказалі. Езуса з Назарета. Езус адказаў. Я сказаў вам, што гэта я. Калі ж мяне шукаеце, то дазвольце ім адысці. Сталася так, каб збылося слова, якое сказаў. З тых, каго ты думаў, з тых, каго ты даў мне, я не згубіў нікога. Тады Сымон Пётр, які меў пры сабе меч, дастаў яго і ударыў слугу першасвятара і адсек яму правае вуха. Імя ж слугі было Мальхас. Але Езус сказаў Пятру. Схавай меч у ножны. Няўжо мне не піць з келіха, які даў мне айцец? Тады кагорта, тысячнік і юдэйскія прыслужнікі схапілі Езуса, звязалі яго і завялі спачатку да Анны, бо ён быў цесцем Каяфы, які быў у гэтым годзе першасвятаром. Каяфа быў тым, хто параіў юдэям, што лепш аднаму чалавеку загінуць за народ. За Езусам ішоў Сымон Пётр і іншы вучань. Вучань гэты быў знаёмым першасвятара, таму ўвайшоў разам з Езусам на дзядзінец першасвятара. Пётр жа сказаў звонку каля брамы. Пётр жа стаяў звонку каля брамы. І вось той вучань, знаёмы першасвятара, выйшаў, сказаў брамніцы і ўвёў Пятра. Служанка брамніца кажа Пятру. Ці ты з вучняў гэтага чалавека? Ён сказаў. Не. Нявольнікі і прыслужнікі распалілі агонь, бо было зімна і грэліся. Пётр таксама стаяў з імі і грэўся. Першасвятар спытаў у Езуса пра вучняў ягоных і пра вучэнне ягонае. Езус адказаў яму. Я адкрыта казаў табе. Заўсёды вучыў у сінагозе і ў святыні, дзе збіраюцца ўсе юдэі, і патаемна не казаў нічога. Чаму ты пытаешся ў мяне? Спытай тых, хто чуў, што я казаў ім. Яны ведаюць, што я гаварыў. Калі ён сказаў гэта, адзін са слугаў, які стаяў паблізу, ударыў Езуса па твары, кажучы. Так адказваеш першасвятару? Езус адказаў яму. Калі я дрэнна сказаў, дакажы, што дрэнна, а калі добра, чаму б'еш мяне? Тады Анна паслаў яго звязанага да першасвятара Каяфы, а Сымон Пётр стаяў і грэўся, і сказалі яму. Ці і ты вучань ягоны? Ён адрокся і сказаў. Не. Адзін са слугаў першасвятара, сваяк таго, каму Пётр адсек вуха, сказаў. Ці не цябе я бачыў з ім у садзе? Пётр зноў адрокся і адразу заспяваў певень. Ад Каяфы павялі Езуса ў прыторыю. Была раніца, і яны не ўвайшлі ў прыторыю, каб не апаганіцца і магчы з'есці Пасху. Таму Пілат выйшаў да іх і сказаў. У чым абвінавачваеце гэтага чалавека? Яны сказалі яму ў адказ. Калі б ён быў злачынцам, мы не выдалі б яго табе.
Пілат жа сказаў ім: Возьмите яго, і вы судите паводле свайго закону. Юдэі сказалі яму: Нам нікого не дазваляецца забіваць. так павінна было збыцца слова Езуса, у якім прадказаў, якой смерцю памрэ. Тады Пілат зноў увайшоў у прыторыю і паклікаў Езуса і сказаў яму. Ці ты кароль юдэйскі? Езус адказаў: Ты кажаш гэта ад сябе, ці іншыя сказалі табе пра мяне? Пілат адказаў: Хіба я юдэй? Народ твой і першасвятары цябе выдалі мне. Што ты зрабіў? Езус адказаў: Валадарства маё не з гэтага свету. Калі б валадарства маё было з гэтага свету, слугі мае змагаліся б, каб мяне не выдалі юдэям. Цяпер жа валадарства маё не адгэтуль. Пілат сказаў яму. Дык ты кароль? Езус адказаў: Ты кажаш, што я кароль. Я на тое нарадзіўся і на тое прыйшоў у свет, каб сведчыць аб праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае мой голас. Пілат сказаў яму. Што такое праўда? І Езус, сказаўшы гэта, зноў выйшаў да юдэяў і сказаў ім: Я не знаходжу ў ім ніякай віны. Ёсць у вас звычай, каб я на Пасху адпускаў вам аднаго вязня. Каго хочаце, я адпушчу вам караля юдэйскага. Тады яны зноў закрычалі. Не яго, але Барабу. А Бараба быў разбойнікам. Тады Пілат узяў Езуса і аддаў на бичаванне. А жаўнеры, сплёўшы вянок з церняў, усклалі яму на галаву і апранулі яго ў пурпуровы плашч, і падыходзілі да яго і казалі, Вітай, кароль юдэйскі. і білі яго па твары. А Пілат зноў выйшаў і сказаў ім: Вось я выводжу яго да вас, каб вы ведалі, што я не знаходжу ў ім ніякай віны. І выйшаў Езус у цярновым вянку і ў пурпуровым плашчы, і сказаў ім Пілат. Вось чалавек. Калі ўбачылі яго першасвятары і прыслужнікі, закрычалі. Укрыжуй, укрыжуй! Сказаў ім Пілат. Вязьміце яго вы і укружуйце, бо я не знаходжу ў ім віны. Юдэі адказалі яму. Мы маем закон, і паводле закону ён павінен памерці, бо учыніў сябе сынам Божым. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, спалохаўся яшчэ больш і зноў увайшоў у прыторыю і спытаў Езуса. Адкуль ты? Але Езус не адказаў яму. Тады Пілат сказаў яму. Не размаўляеш са мною? Ці не ведаеш, што я маю ўладу адпусціць цябе і маю ўладу ўкрыжаваць цябе? Езус адказаў. Ты не меў бы надо мною ніякай улады, калі б не было дадзена табе з вышыні. Таму большы грэх на тым, хто мяне выдаў табе. Адгэтуль Пілат намагаўся адпусціць яго, але юдэі крычалі. Калі адпусціш яго, ты непрыяцель Цэзара. Кожны, хто чыніць сябе каралём, той супраць Цэзара. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, вывеў Езуса вонкі і сеў на судовым пасадзе на месцы, якое называлі Літастрот, а па-габрэйску Габата. Быў гэта дзень прыгатавання Пасхі, каля 6 гадзіны, і сказаў ён юдэям. Вось кароль ваш. А яны закрычалі. Возьмі, возьмі, укрыжуй яго. Пілат кажа ім. Я павінен укрыжаваць вашага караля? Першасвятары адказалі. Не маем караля апроч Цэзара. Тады ён выдаў ім Езуса на ўкрыжаванне, і ўзялі Езуса. І несучы свой крыж, ён выйшаў на месца, якое называлася месцам чэрапа, па-габрэйску Галгота. Там укрыжавалі яго, а з ім 2 іншых, з аднаго і з другога боку, а пасярэдзіне Езуса. Пілат жа зрабіў надпіс віны
і змясціў на крыжы. Было ж напісана: «Езус Назаранін, кароль юдэйскі». Гэты надпіс чыталі многія з юдэяў, бо месца, дзе ўкрыжавалі Езуса, было блізка ад горада. І напісана было па-габрэйску, па-лацінску і па-грэцку. Першасвятары юдэяў казалі Пілату: Не пиши король юдейский, але что ён сказал, я король юдейский. Пілат адказаў: Што напісаў, тое напісаў. жаўнеры ж, якія ўкрыжавалі Езуса, узялі ягоную вопратку і падзялілі на 4 часткі, кожнаму жаўнеру па частцы. Узялі і туніку. Туніка была не шытая, уся адверху тканая. Таму сказалі адзін аднаму: Не будем разрывать ее, але кинем лёсы, кому достанется. Так збылося сказанае ў Пісанні: «Падзялілі між сабою маю вопратку і аб адзежыне маёй кінулі лёсы». Жаўнеры так і зрабілі. Стаялі ж каля крыжа Езуса маці ягоная і сястра маці ягонай, Марыя Клеопава і Марыя Магдалена. Езус, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач і якога ён любіў, сказаў маці: «Жанчына, вось сын твой, Потым сказаў вучню: вось маці твоя». І з гэтага часу вучань узяў яе да сябе. Пасля гэтага Езус, ведаючы, што ўжо ўсё збылося, каб здзейснілася Пісанне, кажа: Прагнуў. «Стаяла пасудзіна поўная воцату. Тады ўздзелі на ісоп губку, намочаную воцатам, і паднеслі да ягоных вуснаў. Калі Езус пакаштаваў воцату, сказаў: Здзейснілася. і, схіліўшы галаву, аддаў духа». Зараз усе становімся на колени. Юдэі, паколькі быў дзень прыгатавання, каб не заставаліся целы на крыжы ў шабат, у гэты дзень шабату быў вялікі, папрасілі Пілата, каб укрыжаваным паламалі галені і знялі іх целы. Таму прыйшлі жаўнеры і паламалі галені першаму і другому, якія былі ўкрыжаваныя разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо памёр, не ламалі яму галені, толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада. А той, хто ўбачыў, засведчыў, і сведчанне яго праўдзівае. І ён ведае, што кажа праўду, каб і вы паверылі. Бо сталася гэта, каб збылося Пісанне: «Косць ягоная не будзе зламаная». І ў іншым месцы Пісанне кажа: «Будуць глядзець на таго, каго прабілі». Пасля гэтага Юзеф з Арыматэі, які быў вучнем Езуса, але тайна, з-за страху перад юдэямі, папрасіў Пілата, каб дазволіў забраць цела Езуса. І Пілат згадзіўся. Той пайшоў і забраў яго цела. Прыйшоў і Нікадэм, які раней прыходзіў да Езуса ўначы, і прынёс сумесь смірны і альясу, каля 100 фунтаў. Яны ўзялі цела Езуса і закруцілі яго ў палатно з духмянасцямі, як звычайна хаваюць юдэі. На месцы, дзе быў укрыжаваны, быў сад, а ў садзе новая магіла, у якую яшчэ нікога не клалі. Там з прычыны прыгатавання юдэйскага паклалі Езуса, бо магіла
была близко. Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Сядьте на хвилинку. Сённяшняя літургія ушановує муку і смерть Єзуса. Описание мук Пана, драма и их значение для нас мы можем выказать словами пророка Исаии. «Ён был пробиты за грахи наши, был знищены за наши беззаконие, ягоными ранами мы оцаленные, за грахи народу моего он был забиты. Праведный слуга мой, оправдывая многих, и он понеси ихнее беззаконие, и он понес грехи многих и заступается за злочинцев. Иисус праведный и безвинный, отдая свое житье за грешников. Сын Божий осуджен на смерть человеком. Это драма, якая переузыходит махчимости человечего уявления. Святый Альфонс Мария Лигуори, разважая про момент смерти збавцы наступным чином. Вось Иисус помирая. Гляди, душа моя, як уже у пакутах ён выдыхае апошні ўдых свайго жыцця. Глядзі на вочы паміраючага, бедны твар, ледзь б'ецца сэрца, цела, якое аддаецца смерці, прыгожая душа, якая вось-вось пакіне разарванае цела. Ужо неба цямнее, зямля дрыжыць, магілы адчыняюцца. О, якія жахлівыя знакі! Яны абвяшчаюць, што Творца свету памірае. Наблізіцца душа моя да падножжа гэтага святога алтара, на якім памірае Божы баранак, ахвяраваны, каб выратаваць цябе, наблізіцца і падумаць, што ён памрэ з любові да цябе. Прасі ў памерлага Пана ўсё, што хочаш, і вер, што ўсё будзе выканана. Кропкай для гэтага разумлення гэтай таямніцы з'яўляецца не чалавечы грэх, а Божая любоў. Ён першы звяртаецца да чалавека, перш чым чалавецтва можа навярнуцца. Такім чынам, крыж – гэта не толькі адказ на грэх, але перш за ўсё адкрыццё любові, якая папярэднічае ўсяму. Няма іншага спосабу зразумець сэнс пакут і добраахвотнай ахвяры Езуса, як толькі праз любоў. Гэта любоў, плодам якой з'яўляецца збаўленне. Гэта значыць вызваленне чалавецтва ад граху. Бо кожны грэх, калі ён не дараваны, урэшце рэшт вядзе да смерці. Аднак ён не заўсёды пачынаецца з вялікага бунту. Часта ён узнікае ў паўсядзённым жыцці. У невялікіх недаглядах добра, у абыякавасці, у ранах, якія застаюцца незагойнымі, у павольным аддаленні ад Бога. Спачатку надыходзіць духоўная смерць, калі вера ў Бога памірае ў чалавечым сумленні. Затым надыходзіць смерць праведнасці, якая змяняецца бязбожнасцю, беззаконнем і эгоізмам. Чалавек замыкаецца ў сабе, губляе здольнасць давяраць і любіць, і яго сэрца паступова цвярдзее. Наступная стадыя – ненавісць. Яна не заўсёды праяўляецца гвалтоўна, часцей за ўсё яна хаваецца ў крыўдзе, адсутнасці прабачэння і халаднасці да іншых. З гэтага могуць узнікнуць гвалт, жаданне помсты, вайна і прага забіць. Урэшце рэшт, расплата за грэх – смерць. Чалавек, які жыве ў граху, можа заразіць іншых. З дзіцяці Божага ён становіцца рабом граху і прыладай смерці. І ўсё ж Бог не пакідае чалавека ў такім стане, дзе грэх існуе, там яшчэ больш багата праяўляецца, разліваецца ласка. Бог не толькі даруе, бо ён аднаўляе жыццё, узвышае і дае нам сілы дзеля новага пачатку. Калі мы глядзім на тое, што адбываецца ў свеце, але і ў нашым непасрэдным асяроддзі, ў грамадстве, мы можам бачыць сімптомы панавання граху і цывілізацыі смерці, якая з'яўляецца яго вынікам. Больш чым калі-небудзь нам патрэбна ўсвядоміць, што прагрэс
якім мы хвалімся, прагрэс без Бога, без збаўцы, не можа вызваліць нас ад хваробы нянавісці і граху. Першы на крыжы, Езус здзейсніў наша адкупленне. Яго ранамі мы ацаліліся, нагадвае нам прарок Ісая. З гэтага моманту крыж, на якім Сын Божы аддаў сваё жыццё, які раней быў знакам сораму, становіцца мастом, які злучае нас з Богам. У васкрасенні Езуса замацоўвае значэнне крыжа як слаўнага знаку перамогі над смерцю, нянавісцю і грахом. Пакутуючы, Езус паказвае нам, што ў тым, што з'яўляецца чалавечай паразай, мы можам перайсці да перамогі праз любоў, міласэрнасць і прабачэнне. Ён першым дасягнуў гэтага. Хрысціянства не ўслаўляе пакуты, хутчэй яно паказвае, што яны могуць быць пераменены любоўю і стаць месцам сустрэчы з Богам. Папа Бенедыкт XVI сказаў: «Вера не шукае пакут, але вучыць, што жыццё без пакут няпоўнае». На крыжы Езус адкрывае новую запаведь. Запаведь «Любіце адзін аднаго, як я палюбіў вас». Такім чынам, гэта вучыць нас, што нават калі хтосьці глыбока пакрыўдзіў нас, мы можам шукаць сілы дараваць. Прабачэнне – гэта шлях да аздараўлення і адкуплення, бо Езус памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Крыж – гэта святло, якое асвятляе нас і адкрывае каштоўнасць жыцця, а таксама паказвае перспектыву і мэту нашага жыцця – вечнасць. Калі мы пакладзём свае грахі ля падножжа крыжа, Езус дае нам святло, надзею і разуменне таго, што наш розум не можа зразумець. Езус дае нам збаўленне. Сённяшняя літургія вядзе нас да асаблівага перажывання гэтай таямніцы, да цішыні, якая дазваляе нам пачуць голас Бога, да ўсеагульнай малітвы, у якой мы абдымаем увесь свет, і да пакланення крыжу, у якім кожны можа асабіста наблізіцца да Хрыста і даверыць яму сваё жыццё. Адмаўленне ад крыжа азначае асуджэнне сябе на жыццё без міласэрнасці, любові і прабачэння. Бо крыж – гэта знак надзеі, што нават з самых безнадзейных сітуацый ёсць выйсце. Гэтак жа, як Езус уваскрос з мёртвых пасля пакут на крыжы, так і для кожнага, хто верыць і давярае Езусу, магчымы шлях адраджэння і аднаўлення. Адаруючы сёння крыж Езуса, не боймася прасіць аб аздараўленні ад ран, нанесеных грахом. Давайте прызнаем, што мы не можам выратаваць свет самастойна сваімі сіламі. Давайте ушануем крыж Хрыста, які з'яўляецца ахвярным алтаром, на якім Ён прынёс сябе ў ахвяру за нас, каб выратаваць нас, бо нас любіць. Стаім у духу перад Христом, які вісіць на алтары крыжа, на якім ахвяраваў сваё жыццё за ўсіх людзей. Узвышаны над зямлёй, Ён усіх прыцягнуў да сябе. Таму молімся за ўсіх людзей і за ўвесь свет. На пачатку абвяшчаецца інтэнцыя, затым усе моляцца ў цішыні, пасля чаго святар падсумоўвае малітвы сабраных спецыяльнай просьбай. Кожны адказ «Амен» павінен быць свядомым уключэннем сябе і пацверджаннем малітвы Касцёла. За святы Касцёл. Молимся, наимилейшие, за святый Божий Костел. Няхай наш Бог и Пан адорить Яго супокоем, едностью и аховывая Яго на всё земли.
а нам дозволить жить спокойно и бесклопотно, и прославлять Бога Отца Всемогутного. Амен. Молимся. Усемогутный вечный Боже, у Христе Ты объявил свою славу усім народам. Заховай справу своей милосердности, каб Твой костел, рассеянный по всем свете, с непорушною верою трывал у вызнавании Твоего имени, раз Христа Пана нашего. Амен. За папу. Молимся за нашего папу Льва. Няхай наш Бог і Пан, який обрав його для виконання найвищейшої пастирської улади, заховує його в здоров'ї і у безпеці для свого святого костела, каб ён керував святим Божим народом. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Твоя мудрость усім керує. Глянь ласкаво на наши просьбы, и в Твоей добрині заховай обраного для нас папу, каб люд християнский, яким керує Твоя рука, под уладою найвищейшего пастора умацовався у вірі і любові, раз Христа Пана нашого. За усе станы духовенства и верников. Молимся так само за нашего біскупа Юзафа, за усіх біскупов, святаров, дияконов, за усіх, хто служить костелу, и за увесь народ верный. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Твой Дух освячая весь костел и им керує. Выслухай наши покорные просьбы за усе станы костела, каб, дякуючи Твоей ласці, верно Тебе служили, раз Христа Пана нашего. Амен. За катехуменов. Молимся за катехуменов. Няхай наш Бог и Пан отчинить ихние сердце и брамы своей милосердности, каб, отримавши в купели одрадження, отпущення всіх грехов, з'єдналися з нами у Єсусі Христе, Пану нашим. Хвилина тишины. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты неоспынно узбогачаешь костел Твой новым потомством. Повеличь ласку веры и познания у катехумена, ка подродженные водою хросту, яны долучилися до Твоих усыновленных детей, праз Христа Пана нашего. Амен. За одинство християнов. Молимся за усіх братов, что верать у Христа. Няхай наш Бог и Пан учинить, каб яны імкнулися до правди. Няхай збере їх і заховає у однім костеле. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты рассеянных сбираешь, а собранных заховываешь в одинстве. Глянь ласкаво на всіх, хто вірить у Твоего Сына, и учини, каб Ты, якого освятил один их рост, были з'єднані щирою вірою, взаємною любов'ю, праз Христа Пана нашого. Амен.
за жидоў. Молімся таксама за жидоў, да чыіх продкаў прамаўляў Пан Бог, каб ён дапамагаў ім умацоўвацца ў любові да Яго і ў вернасці Ягонаму запавету. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты дал свое обетование Аврааму и ягоным нащадкам. Выслухай ласкаво молитвы Твоего костела, каб люд, что был першим народом обраным, змог досягнуть полноты откупления. Праз Христа Пана нашего. Амен. За тых, хто не верыць у Христа. Молімся за тых, хто не верыць у Христа, каб яны, напоўненыя святлом Духа Святога, маглі ступіць на дарогу збаўлення. Молимся. Усемогутный вечный Боже, дай каб тыя, хто не вызнае Христа, ходячи перед Тобою со щирым сердцем, знайшли правду. А нам допомагай, что раз глибей постигать таємниці Твоего життя и узрастать во взаимной любови, каб мы были досконалыми свидками Твоей любови у свете. Праз Христа Пана нашего. Амен. За тых, хто не верыць у Бога. Молімся за усіх, хто не верыць у Бога, каб па шчырасці сэрца ішлі за тым, што праўдзівае, і так маглі знайсці самога Бога. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты так створил усіх людей, каб сумуючи по Тебе Тебе шукали, а знайшовши, жили у супокої. Учини просим, каб сярод перашкодов, зауважаючи знаки Твоей добрыні и сведчення добрых учинков тых людей, что у Тебе верят. Яны с радостью вызнали веру у Тебе, одина соправдного Бога и Айца усяго роду людского, праз Христа Пана нашего. Амен. За тых, хто кіруе дзяржавамі. Молімся за ўсіх, хто кіруе дзяржавамі. Няхай наш Бог і Пан кіруе іхнімі намерамі і сэрцамі паводле сваёй волі, каб усе мы жылі ў сапраўднай вольнасці і супакоі. Молимся. Усемогутный вечный Боже, у Твоих руках человечее сердце и законы усіх народов. Глянь ласкаво на тых, хто нами кіруе, каб з ласки Твоей во всем свете пановали тривалый супокой, добробыт народов и свобода веры, праз Христа Пана нашего. Амен. За терпячих. Молимся, наймилейшие до Бога, Айца Всемогутного, каб очистил свет от усяляких непоразуменняў, отхилил от нас хворобы, вызволил от голоду, отчинил вязницы, разорвал кайданы, пожадал дать бяспеку и счастливое вертанне подорожным, здоровье хворым, а тых, хто помирае, одарыў збаўленнем. Усемогутный вечный Боже, с утешения засмученных и моц терпячих, почуй молитвы тых, кто клича Тебе у терпении, каб усе яны радовались, что у потребе их
не покинула Твоя милосердность, праз Христа Пана нашего. Адкрыты крыж хочам з удзячнасцю ушанаваць. Крыж – гэта прылада смерці, якая стала знакам перамогі і нашага збаўлення. Адкрыццё крыжа наступае ў 3 этапах. За кожным разам кленчым і адказваем. Пойдзем з паклонам. Такім чынам выражаем удзячнасць Хрысту за труд нашага збаўлення. Вось дрэва крыжа, на якім памёр збаўца свету. Вось дрэва крыжа, на якім памёр збаўца свету. Вось дрэва крыжа, на якім памёр збаўца свету. Зараз адбудзецца адарацыя крыжа. У часе адарацыі хор будзе спяваць. І так, як аб'яўляў ксёндз арцыбіскуп, як сама ксёндз біскуп, калі быў у нас, ахіраванні, якія сёння собіраюцца каля адарацыі крыжа, пойдуць на патрэбы людзей, которые пацярпелі ад вайны ў зямлі святой. І гэтыя ахіраванні собіраюцца ва ўсіх касцёлах свету. Сначала міністранты, потым сёстры законныя, и потом весь люд верный. В этом часе я буду споведать, можно будем приступить до споведи.
Ад крыжа літургія вядзе нас да святой камуніі.
Гэтым яна хоча сказаць, што паміж ахвярай на крыжы і эўхарыстыяй існуе сціслая сувязь. Мы заўсёды ўдзельнічаем у эўхарыстычнай вячэры баранка, дзякуючы яго укрыжаванню. Святая камунія – гэта пакарм, які з'яўляецца плодам, сарваным з дрэва крыжа, з дрэва новага і несмяротнага жыцця. Зараз святар пакажа нам ужо не дрэва для праслаўлення, але самога Хрыста у яго эўхарыстычным і праслаўлёным целе. Прымаючы яго, мы становімся падобнымі на яго. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, няхай прыняцце цела Твайго не будзе мне на суд і асуджэнне, але з міласэрнасці Тваёй няхай ахоўвае і аздароўлівае маю душу і цела. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную.
Помолимся. Всемогутный вечный Боже, праз благословленную смертью воскресения Христа, Ты одрадил нас. Заховай у нас плен своей милосердной ласки и дай-ка празуделу этой таямницы мы заўсёды аддана Табе служили. Праз Христа Пана нашего. Поступочки ласка объявы. Завтра нас чакае Великая Субота. Пачынаючы ад 10 гадзін раніцы да 17 гадзіны будзе адбывацца благословление страў на великодны стол. Таксама ў часе гэтых благословленняў можна будзе прыступіць да споведзі. Хто яшчэ не быў, скажыце сваім родным, блізкім, каб прыходзілі, будуць спавядаць паміж тымі пасвячэннямі. Вечарам святая імша распачнецца ў нашым касцёле вігіліі пасхальнай о 21 гадзіне літургіі святла на вуліцы. Потым будуць прыгожыя спевы і заспяваем гімн «Хвала на вышынях Богу», пад гучны звон званоў і гучная «Алілюя». І ўваскрэснець Езус. Напэўна, мы добра падрыхтаваліся ў гэтым годзе да гэтых святаў. У часе святой імшы таксама адбудзецца пасвячэнне вады, акрапленне і аднаўленне абяцанняў хросту. Для гэтага кожны вернік павінен мець свечку, якую мы запалім, так як некалі за нас запалілі нашыя бацькі і хросныя і прысягалі, што мы будзем узрастаць у веры, што мы будзем любіць Бога, што мы будзем верныя Богу, што будзем жыць у Божай ласцы і што нас выхавалі. Напэўна, нашыя хросныя бацькі гэта ўжо учынілі. Нас выхавалі на добрых хрысціян, бо мы тут. Мы паслядоўнікі тых, хто нас выхоўваў і захоўваем у сваім сэрцы веру ў Бога. У нядзелю святая імша распачнецца о 7 гадзіне працэсіяй урачыстай вакол касцёла. Запрашаю на эту усіх дзяцей, запрашаю моладзь, дарослых і мужчын, каб прыходзілі ў закрыстыю, апраналіся і трэба вынесці харонгу, і хто што можа, каб усе харонгі ўзялі. Хаця ў нас мужчын троху ёсць, дзякуй Богу. І напрыканцы святой імшы о 7 гадзіне будзе таксама благословленне страў на великодны стол, і яшчэ у нядзелю святая імша о 12 гадзіне урачыстая, і таксама будзе благословленне на великодны стол. Хацеў бы падзякаваць усім, хто переживае пасхальны трыдум у касцёле. Гэта мы робім не для Пана Бога, не для сябе, не для кагосьці, але робім для сябе. Бог дае нам гэты час, а мы яго выкарыстоўваем, каб Бога праслаўляць, каб маліцца, каб верыць у Бога. Дзякую вам. І вам на бліжэйшае нічога я не забыўся. Зараз. Згодна са шматвековой традыцыяй, на заканчэнне літургіі Вялікай Пятніцы найсвяцейшы сакрамент пераносіцца да панскага гробу, дзе трываем у адарацыі перад Езусам. Нашу увагу кіруем перадусім на выстаўлены ў манстранцыі найсвяцейшы сакрамент. Панскі гроб перапоўнены праўдзівай прысутнасцю Хрыста. Цяпер пойдзем туды, каб, трываючы ў малітоўным чуванні і сузіраючы муку і смерць нашага пастара, з верай і надзеяй чакаць радаснага дня ягонага ўваскрасення.
Новенна до Божьей милосердности. Езу наимилейший, только Ты літуешься над нами и пробачаешь нам. Не зважай на грехи наши, але на довер, які ускладаем на бясконцую добрыню Твою, и прими усіх нас додому на літостивейшего сердца Своего, и не отпускай нас з Яго навеки. Просим Тебя праз любовь Твою, якая єднає Тебе з Айцом и Духом Святым. Ойче спрадвечный, глянь боком милосердности Своей на бедных грешников и на все человечество, якое укрыто у наилитостивейшем сердце Иисуса. И дели Его болезной муки, окажи нам свою милосердность, как мы прославляли усемогутность Твоей милосердности на веки вечные. Аминь. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, пусть воля Твоя, как в небе, так и на земле. Хлеба нашего дай нам сегодня, и прости нам провины наши, как и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводи нас в искушение, але избавь нас от злого. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою. Теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Веру в Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и у Иисуса Христа, Сына Его Одиного, Пана нашего, який был зачатый от Духа Святого, народился с Девы Марии, замученный при Понтским Пилате,
укрыжаваны, памёр, быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос, памерлы, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Ойче спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, Пана нашага Иисуса Христа, каб перапросіць за грахі нашы і ўсяго свету, дзеля Яго балеснай мукі, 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 дзеля Яго балеснай мукі. Ойче спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, Пана нашага Иисуса Христа, дзеля Яго балеснай мукі, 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 дзеля Яго балеснай мукі. Ойче спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, Пана нашага Иисуса Христа, дзеля Яго балеснай мукі, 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 дзеля Яго балеснай мукі. Ойче спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Иисуса Христа, дзеля Яго балеснай мукі, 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 дзеля Яго балеснай мукі,
Отче спрадвечный, ахверую Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа, где Его болезные муки, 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 где Его болезные муки. Святый Боже, святый мощный, святый несмиротный. Святый Боже, святый моцный, святый несмиротный. Святый Боже, святый моцный, святый несмиротный. О кровь вода, якая вытекла з найсвятейшее сердце Иисуса, як криница милосердности до нас, доверяет. О кровь вода, якая выплыла з найсвятейшее сердце Иисуса, як криница милосердности для нас. О кровь вода, якая выплыла з найсвятейшее сердце Иисуса, як криница милосердности для нас. Езу, Езу, Езу. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь.